Райлі Перамотка. Бываюць сітуацыі ў жыцці, калі б мы хацелі вярнуць час і ўсё змяніць. Няслушныя дзеянні, якія б мы хацелі змяніць, памылкі, которые б мы хацелі выправіць. Але ў сапраўдным жыцці няма магчымасці перарабіць. І што ж нам застаецца? Згрызоты сумлення? Застаюцца шкадаванні? Застаюцца ўспаміны часоў, што мы маглі б зрабіць нешта інакш? Я не чакаў, што ўсё так павернецца. Гэты выпадак не будзе адным з многіх. Я ведаю, што ты хочаш, ты хто? Выпусці мяне! Навошта ты гэта робіш? Адчыні дзверы! Ты хто? Мілок, калі ты хочаш размаўляць з паліцыяй, дык мы устроім. Я не ведаю, пра што вы кажаце. Не, ведаеш! Проста скажы, навошта? Выпусці! Вельмі смешна. Зачыніць інваліда ў чулане. Ну, пачакаем, пакуль уся школа не даведаецца. У тваёй торбе выбухоўка. Недзе праз гадзіну яна выбухне і загінуць усе вучні, што сёння прыйшлі на выпускны. Ты амаль забіў мяне. І калі ты мне не адкажаш, хто ты і навошта гэта робіш, я патэлю паліцыю зараз жа. Ён не скажа нам нічога. Хай лепей паліцыя размаўляе. Я даю табе 3 секунды растлумачыць перад тым, як я здам цябе. 3, 2, 1. Энджела вон. Што? Энджела вон здзейсніла акт самагубства учора. І ўсім насраць. Ці адмянілі выпускны? Усе ходзяць вакол, нібыта яе ніколі не было. Гэта няправільна. За гэты нагоды яна і загінула, але ўсім насраць. Навошта даваць ім жыць? Калі яны самі здзекаваліся з яе да самагубства. Навошта даваць ім усміхацца і танчыць, калі яна ляжыць у зямлі? Гэта тыя, што заслуговаюць смерці. А не яна. Ты ведаў яе? Не. У мяне ніколі не было магчымасцяў. На жаль. Яна падабалася яму. Яму не ўсё роўна. Хто ты? Я дастаў тэлефон. 102. Эдвард. Эдвард Бейкер. Эдвард, я ўсё выпраўлю. Што? Я вяртаюся. Райлі, не! Давай здадзім гэтага прытарка мусарам і будзем рухацца далей. Але я магу выратаваць Энджелу, калі адматаю. Якім чынам? Выратаваць самагубку з дапамогай такога мудака? Гэта глупства! Але гэта ўсё выправіць. Усе шчаслівы і будуць жывы. Як даўно ты ўжо адматваеш? Я не ведаю, гэта не важна. Да бляха, канешне, важна. Райлі, ты кашляеш крывёю. Гэта ўжо сур'ёзна. Такога яшчэ ніколі не было. Ніколі! Ты не ведаеш, што будзе, калі зноў адматаеш. Ты можаш памерці. Ты разумееш? Ты можаш памерці. Усё гэтае гаўно з адмоткай проста забівае цябе. Табе трэба падумаць пра гэта. Зараз усё настолькі неверагодна запутана і дзіўна. Райлі, ты жывая. Не рызыкуй гэтым. Не дзеля тых, хто сам абраў смерць. Можа, нехта распавядзе, што адбываецца. Не, заткнись! Я ведаю. Слухай, я ведаю, ты маеш рацыю, Джэй. Але калі я гэта не зраблю, людзі загінуць. Яны ўжо загінулі.
Я ведаю сябе і не змагу сабе дараваць, што магла зрабіць нешта, але не зрабіла. Ведаючы, што магла паспрабаваць змяніць усё. Прабач. Прабач. Але я павінна зрабіць тое, у што веру. Прабач. I can save Angela by going back. You could die! How long have you been rewinding? Are you okay? I'm gonna find a bomb at the school. I sure am a shitty one. Damaging myself for someone who's already damaged. Hey! Actually suck. Angela! Hey, Katie, Chloe! We have nothing in common. Maybe become friends? Hey, Angela! Soccer season, jogging in the gym tonight. Your nose is bleeding. Oh my freaking god, ew! Disgusting. Эдвард. Эдвард? Эдвард? Гей, ёсць тут нейкі Эдвард. Так, Ты ведаеш яе, я нашаптала твоё імя. не. Ладно, ты дапаможаш мне прывезці яе ў медпункт? Так, Ой, выбачай, я яшчэ спытаю кагось. не. Я дапамагу. Апошнія 2 тыдні, але для некаторых гэта было проста некалькі дзён, былі нібыта серыял. Я атрымала новыя пачуцці ад новага жыцця Джэя. Дзякуй. Я гатова спыніцца і пачаць займацца звычайнымі справамі, напрыклад, пахвалявацца пра здачу іспыту на кіроўцу. Падрыхтавацца трэба. Ну ладно. А, і вось яшчэ. Медыкі ламалі галовы, але так і не дыягнаставалі нічога. Паходу, сімптомы вандровак у часе – гэта не іх спецыфіка. Але сказалі, што трэба больш адпачываць. І я свабодна ад фізвыхавання на цэлую чвэрць. Так. І напрыканцы, я думаю, вы можаце сказаць, што тэхнічна я дала нагоду пачатку раману паміж дзеўчынай, што хацела забіць сябе, і хлопцам, што хацеў усіх забіць. І так гэта выратавала жыцці людзей. І гэта лепшая альтэрнатыва, так? І ведаеце, я магу надзець свае акуляры. І я нават пайду іх заўтра ў школу, таму што я кшталту супергеройкі цяпер. І гэта мой грамадзянскі абавязак сустракацца з праблемамі. Райлі Браун. На жаль, перамотак болей не будзе. Агучана суполкай Гаварун Бай. Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц. Аўтар перакладу Марыя Падаляк.